паўстанцкі аддзел, дзе каля 200-250 чалавек яго ўваходзіла. Ось. Сваёй базай яны абралі гушчары Двяноскай пушчы. Гэта зараз на тэрыторыі Лагойскага раёну знаходзіцца. Ось. Але адтуль яны пайшлі на Даўгінава. Даўгінава захапілі 8 траўня. Якраз там быў набажэнства у гонар святого Станіслава, у гонар якога названы тамтэйшы касцёл. Ось. І з Даўгінава яны пайшлі ў бок да Докшыцаў. Але сустрэліся з расійскім войскам, развярнуліся і пайшлі у бок зноўку Двяноскай пушчы ў свой лагер вяртацца. Ось. Там адбылася таксама, там іх сустрэлі 2 роты расійскага войска, адбылася перастрэлка, загінуў лекар з атрада Косел-Паклеўскага. Ось. І з-за гэтай перастрэлкі расейцы спалілі фальварак Двяноса, які знаходзіўся побач з гэтай пушчай. І аддзел быў вымушаны сысці у лесы каля фальварку Зачемня. Тут побач, праз раку. Ось. Але пераслед, ужо па іх слядах шлі расійскія войскі, вымусіў іх звесці далей да Мацькаўцаў, дзе яны сталі лагерам, зрабілі лагер каля Мацькаўцаў. І калі 26 траўня у Мацькаўцы прыйшла сотня казакаў, ось, яны вырашылі зрабіць напад. Тут побач праз Сайка-Бадоўскую пушчу ідзе старая грэбля. Ну, кажуць, па легендах, яе яшчэ пабудавалі напалеонаўскія салдаты. Ось. І па гэтай грэблі павінны былі ісці гэтыя казакі, сотня казакаў, і паўстанцы вырашылі зрабіць на іх напад. Але яны нейкім чынам праспалі казакаў. Казакі прайшлі раней. Ось. І яны вырашылі ісці за казакамі уздоўж гэтай грэблі і выйшлі на бераг ракі Ілі. Недзе там, па ўспамінах Кавалеўска, удзельніка паўстання, недзе там за вёскай яны выйшлі. Ось. Пачалі перапраўляцца праз раку. Рака на той час была больш шырэйшая, бо надвор'е было гэткае дажджлівае, ішлі дажджі некалькі дзён запар. Вот. І яны пачалі перапраўляцца праз раку, і ў гэты час, ну, кажуць, што нейкі селянін з вёскі Уладыкі падказаў расійскім войскам, што тут перапраўляюцца праз раку паўстанцы. І 2 роты з Зацем'я выйшлі, сяляне паказалі іншы брод, там вышэй па рацэ, яны абышлі праз вёску, і праз вёску зрабілі напад, пачалі нападаць на паўстанцаў. Паўстанцы яшчэ цалкам не пераправілася ўвесь аддзел. Ось, тая частка, якая была на плытах, яна паплыла на той бераг, назад. Ось. І частку з іх, недзе каля 40 чалавек з этого аддзела, павёў Чыжык у Ігуменскія лясы. А тая частка, што пераправілася на Уладыцкі бераг разам з Козелам, яны распачалі бой з расейцамі. Ну, дзе па ўспамінах паўстанцах іх было каля 200 чалавек. Як пішуць і расейцы, і па мемуарах паўстанцаў, паўстанцкай публіцыстыцы, што бой доўжыўся недзе каля 2-3 гадзін. Адразу паўстанцы нават спынілі расейцаў і пагналі іх в бок да дзярэўні, да вёскі. І значит, там частка была касінераў, які ўзлаўляў Стрыжыслаў Радзевіч. Ось, яна папёрла расейцаў в бок да дзярэўні, але расейцы былі ўзброены стрэльбамі, а касінеры коцамі, там іх хутка перабілі ўсіх. Ось, і паўстанцы вымушаны былі ратавацца праз раку Ілю, на той бераг спрабавалі пераплыць, але яны з'яўляліся добрай мішэнню для расійскіх жаўнераў, і іх там амаль што ўсіх у той рацэ і перабілі. Адзінкі толькі пераправіліся, і ў том ліку Евгеніюш Кавалеўскі, які напісаў успаміны гэтай паўстанцаў. Ну, як пішуць расейцы, што ў тым баі загінула каля 76 чалавек, яны адразу на полі боя забралі і пахавалі ў гэтай магіле на ўскрайку вёскі Уладыкі. І потым яшчэ на наступны дзень 16 чалавек прывезлі аднекуль паўстанцаў, тут назбіралі. І тады казалі, што яшчэ на наступны дзень з таго берага ракі недзе каля 30 чалавек прывезлі сюды. Ну, дакладна, агульная колькасць пахаваных невядома, бо ў розных крыніцах яна розная. У расейцаў адна, у паўстанцаў іншая колькасць. Але калі ў 33-м годзе тут усталявалі гэтую пліту,
надмагільну і крижи, то повесили шильду, на якій було позначено 121 прозвище загинувших повстанців. Тому лічиться, що десь тут лежить 120 повстанців, які загинули 28 травня в битві біля вёски Владики. Ось криху, так сказати, історична справка об тих подіях, які відбувалися і чому тут зникла ця могила. Мені